Добрый вечер усім. Наша літаратурна-філасофская кавярня зноў адчыненая. Запрашаем усіх долучацца. Рады бачыць усіх, хто прыйшоў, всіх, хто у зуме, всіх, хто ў стрыме, всіх, хто будзе глядзець у запісе. Сёння для нас просто асаблівы дзень, асаблівая кавярня, гэта асабліва для мяне, бо вельмі рады вітаць просто супер дарагіх гасцей, якіх мы доўга заманівалі. Караліну мы заманівалі 3 гады, Ігора мы заманівалі, правда, не так доўга, але таксама доўга. Але моцна. Вельмі моцна, так. І ў выніку атрымалася, што яны толькі разам і пагадзіліся. Я спадзяюся, што мы яшчэ будзем мець гутаркі асобна з Каралінай, асобна з Ігорам. Так вось, значыць, кавярня адчыненая, усіх запрашаю взять сабе свае улюбёныя напоі для гэтай кавярні, каву, гарбату, сокі, вадзічку, там хто што хоча. Я, як звычайна, вітаю усіх беларускай крынічнай вадой. І зараз я з радасцю прадстаўлю гэтых дарагіх гасцей, якіх мы 3 гады заманівалі. Гэта найперш абое мои вельмі дарагія і блізкія сябры. Хай сабе і жывуць па другі бок ангельскага каналу. Караліна Мацкевіч, доктара біблістыкі. Ігор Іваноў, як у тебе называецца? Магістр бібліятэчнай справы, ці як гэта называецца? Інфармацыйнага менеджменту. Інфармацыйнага менеджменту. Людзі, з якімі мы знаёмыя больш за 30 гадоў, з якімі мы разам прайшлі і не толькі агонь, ваду і медныя трубы, а многа агню, многа вады і многа розных труб. І мы пачалі свой супольны шлях у Менску, але потым лёс так перавярнуўся, што мы все разам апынуліся ў Лондоне, все разам апынуліся звязанымі са Скарынаўскай бібліятэкай, пра якую сёння будзе гаворка. І якраз мы не паспелі адсвяткаваць, это мы цяпер святкуем 50-годдзе гэтай цудоўнай установы, гэта абсалютна фантастычнага феномена беларуская бібліятэка імя Францішка Скарыны ў Лондоне. І вельмі рада вітаць таксама і Джыма Дынглі, вельмі рада Джым бачыць, таксама, што прыйшоў, таксама, можа, якое-то важкае слова скажаце. І летась это вельмі прыгожа адзначалася в Лондоне, сёлета выйдзе юбілейны зборнік, у які многія з прысутных напісалі альбо павінны напісаць нейкія артыкулы. І Караліна і Ігор падрыхтавалі нам гутарку пра гэту бібліятэку, што это такое, якая яна, і якое дачыненне мы да яе маем. Яна да нас ад сябе толькі скажу, што да майго ад'езду в Лондон, в самым раннія 90-е гады я выкладала беларускую літаратуру цяпер это называецца лінгвістычны універсітэт, і я рассказывала студэнтам, што ёсць такая ў Лондоне Скарынаўская бібліятэка, што во всёй Беларусі няма ніводнай бібліятэкі, якая абазвалася іменем Францішка Скарыны. Я калі рассказывала пра Скарыну, заодно рассказывала пра эту бібліятэку. І што там я пра яе ведала? Я вельмі мала пра яе ведала, але што ведала, то казала, і было просто захапленне ад таго, што ў Лондоне ёсць гэта беларуская бібліятэка з вельмі вялікім зборам, са старадрукамі, просто такая супербібліятэка, просто што яна ёсць. Мне здавалася, што сама па сабе гэта рэч вельмі цудоўная, што все беларусы павінны пра гэта ведаць. І, конечно, я не чакала і прыдумаць не магла, што потым 14 гадоў буду мець у гэтай бібліятэцы свой уласны пакой. І я так думаю, што я мусіць адзіны чалавек увогуле, апроч бібліятэкара Александра Надсона, светлай памяці, каго праз такі доўгі час быў просто сваё жытло ў бібліятэцы. Караліна таксама жыла ў бібліятэцы, Ігор таксама жыў у бібліятэцы. Столькі все таксама в бібліятэцы жылі, альбо і потым пры бібліятэцы былі. Але я ніколі бібліятэкай не займалася. Я ў бібліятэцы, у тым зале, у якім Ігор цяпер сядзіць,
Я там дописывала свой докторат для Лёванскага універсітэта. У той зале, дзе Караліна сядзіць, это вот яны на розных паверхах. Караліна на першым паверху, Ігор на другім паверху у зале гэтай бібліятэкі. У тым зале, дзе Караліна сядзіць, шмат вельмі чаго перажыта, пройдзена. Это была асноўная зала, дзе мы прымалі ўсіх гасцей, дзе прыходзілі просто людзі, чытачы. А теперь это все, вот эту ту залю, где Ігор сядзіць, я уже и познать не могу, настолько там по-іншаму выглядае. Вось. И я вот заканчиваю свои этой реминисценции. Я просто в задовольнение передаю слово Караліне и Ігору. Уже як яны придумали гэтую гутарку, так хай яе и вядуць. Вось. Все, вітаю вас, вітаю ўсіх. Вот яшчэ раз падымаю за вас келішак беларускай крынічнай вады, калі ласка, давайте. Вялікі дзякуй, Ірына, за цудоўныя ўводзіны і за памяць. Сапраўды, гэта дарагое месца, якое для нас агульнае. Я хацела бы пачаць гаворку пра бібліятэку з чагосьці візуальнага. Па-мойму, Марыя збіралася паказаць відэаролік, які быў наш юбілейны на пачатку. Не? Я магу яго ўключыць, калі гэта трэба. Я думаю, што было б добра з яго пачаць. Гэта святочны наш караценечкі відэаролік у гонар 50-годдзя бібліятэкі, які мы святкуем вось акурат апошнія некалькі дзён, таму што ўжо ў гэтую нядзелю 15 траўня бібліятэцы спомніцца 51 год. Так што мы вось апошнія дні 50-годдзя адзначаем гэтым якраз гэтым зумам, гэтай сустрэчай у гэтай кавярні. Велізарны для нас гонар і вялікая прыемнасць. Дзякуй вялікі, што нас запрасілі.
Дзякуй вялікі. Я не ведаю, ці чуваць вам было гук, мне не было чуваць. Але в любым выпадку гэта вельмі прыгожыя выявы. І вы маглі пабачыць, якая гэта незвычайная, неверагодная калекцыя, наколькі яна прыгожая, наколькі яна каштоўная, наколькі яна разнастайная. А таксама, я спадзяюся, вы трошкі маглі адчуць атмасферу самого гэтага будынка, самой гэтай прасторы, у якой захоўваецца гэтая каштоўная калекцыя. Я магу трошкі, можа быць, літаральна у некалькіх сказах распавесці пра гісторыю стварэння бібліятэкі для тых, для каго яна незнаёмая. Бібліятэка была створаная святарамі-бібліяфіламі пры беларускай каталіцкай місіі ў Лондоне. І 3 чалавекі, якія найбольш спрычыніліся да стварэння і развіцця гэтай калекцыі, гэта біскуп Чэслаў Сіповіч, отец Леў Гарошка і отец Александр Нац. Пачалося ўсё з калекцыі, прыватнай калекцыі біскупа Чэслава Сіповіча, да якой дадаліся калекцыя айца Льва, айца Александра. І пачаткова яны стваралі дзеці 5000 асобнікаў літаратуры рэлігійнай і звязанай з Беларуссю, сярод якіх былі ўжо каштоўныя і старадрукі, і першыя выданні. І складваліся яны ўсе ў Марыянгаузе, у Марыінскім доме, які быў першым будынкам набытым для каталіцкай місіі. І, значыць, гэта яшчэ з 69-го года ідэя стварыць беларускую бібліятэку і назваць яе імем Францішка Скарыны. Яна літаральна на прагулцы пасляабедзеннай біскупа Сіповіча са сваімі калегамі нарадзілася, і яны вырашылі, што трэба засноўваць асобную бібліятэку і пачынаць яе развіваць. На той час ужо фізічная калекцыя не ўмяшчалася ў Марыянгаузе, і вельмі славутая гісторыя пра тое, што збор кнігаў, просто які захоўваўся на другім паверсе, ён падлога здала, і кнігі ледзьве не праваліліся на першы паверх. І таму было просто абсалютова конча неабходна набыць іншы будынак. І ў 70-м годзе набылі будынак праз дарогу ад Марыянгауза 37 па Голден-роуд. І ўжо ў 71-м годзе была заснаваная бібліятэка, а ў 79-м годзе яна стала дабрачыннасцю, зарэгістраваная як дабрачыннасць. Яна, значыць, отец Александр Нацин быў той, хто ад 81-го года ад смерці біскупа Сіповіча займаўся калекцыяй і памнажаў, вельмі актыўна шукаў новыя выданні, новыя старыя выданні. І фактычна гэта было спачатку ідэяю біскупа Сіповіча, пасля яно стала справай жыцця не толькі яго, але айца Александра, і ўжо на нашу з Ірынай памяць і на Ігора ўжо бібліятэка асацыявалася толькі з айцом Александром, таму што ён ёю займаўся, ён тут жыў. Ён быў рухавіком, душой і ўсім для бібліятэкі. Вось у сувязі з тым, што яны стварылі, што стварылі гэтыя тры і ўсе тыя, хто прыйшлі пасля іх, я хацела трошкі пагаварыць пра ўвогуле агульны панятак бібліятэкі. Гэта месца вельмі незвычайнае і надзвычайнае. Калі я думала пра гэтую гаворку, я думала, як акрэсліць феномен бібліятэкі і у прыватнасці феномен скарынаўкі. І мне прыйшла на думку панятак гетэратопіі, які вызнаваў Мішэль Фуко, як месца, якое выпадае з агульнай прасторы альбо з агульнага часу. Месца, якое іншае. Вось як утопія – это месца, дзе ўсё добра, дыстопія – месца, дзе ўсё кепска, а гетэратопія – это месца, дзе ўсё іншае. І скарынаўка адназначна адно з такіх месцаў. Яно сапраўды іншае.
яно іншае з пункту погляду таго, што яно выпадае з брытанскай прасторы, гэта прастора беларуская, пасярод Лондона. Яно выпадае з звычайнага часу, таму што гэта час тут, як бы, феномен музеяў, бібліятэк у тым, што час тут спыняецца, і мы маем непасрэдны кантакт са стагоддзямі, з тымі, хто жыў нашмат раней за нас. Гэта таксама прастора іншасці, таму што гэтае месца было заснаванае святарамі, якія па вызначэнні яны іншыя, яны выпадаюць з агульнай прасторы. Цяперашні наш святар отец Сергей Стасевич, ён нават майку такую мае, на якой напісана I am other, іншы. І вось, я думаю, што гэта не спраста тое, што бібліятэка яна была заснаваная святарамі, можа быць у гэтым дзесьці і хаваецца сакрэт ейнай жыццяздольнасці. Таму што беларускія асяродкі вельмі часта у розных краінах, вельмі часта людзі, якія не прысвячалі сябе цалкам беларускай працы, ва ўсіх была свая кар'ера, свая сям'я, хтось там выязджаў жыць з горада, і асяродкі распадаліся і не пакідалі нічога па сабе. Апроч архіваў, памяці, пратаколаў дзейнасці. А тут былі людзі, якія цалкам былі пасвячаныя і пасвечаныя гэтай грамадскай працы. Яны служылі Богу і служылі Беларусі. І вось гэтая гетератопія яшчэ ў сэнсе святарскай сувязі, царкоўнай сувязі паміж бібліятэкай і місіяй, яна таксама прычына таго, што бібліятэка дагэтуль захавалася. Ну, а таксама на больш будзённым узроўні гэта незвычайнае месца, таму што гэта жылы будынак. Гэта жылы будынак у прыгарадзе Лондона, ну, цяпер гэта ўжо Лондон, на такой зялёнай, вельмі фашэнебельнай вуліцы, дзе няма ніякіх грамадскіх установаў, апроч вось беларускага цэнтру, альбо, як яго яшчэ называлі, беларускай вёскі. Вось гэтая беларуская прастора, якая сфармаваная вакол царквы і беларускай бібліятэкі, яна сапраўды унікальная, яна вельмі адрозніваецца. І калі вельмі часта гэта была проста паралельная прастора паміж тымі, хто існаваў тут, унутры гэтага цэнтра, і ўсімі суседзямі. Напрыклад, я жыла тут 4 гады, я не ведала суседзяў і, можна сказаць, не падазравала, чым яны займаюцца, чым яны жывуць. Таму што мы цалкам жылі ў гэтай унутранай прасторы. Яна была настолькі багатая, разнастайная, і столькі трэба было рабіць, што да брытанскага кантэксту рукі не даходзілі, і часу не было. Вось, гэта такі як бы ўступ. Я пазней трошкі, можа быць, праілюструю тое, што я кажу, але цяпер я бы хацела перадаць слова Ігару, які глядзіць на ўсё, што тут адбываецца, з пункту погляду прафесійнага, як адзінага сярод нас адмыслоўца, бібліятэкара. І от Ігар якраз той, які з прыходам каго у нас адбылася тое, што па-англійску называецца game changer. У нас змянілася наша гульня, мы перайшлі на іншы абсалютны ўзровень. Таму, Ігар, можа, ты распавядзеш пра свой погляд на бібліятэку. Не чуваць цябе. Ігар, гук уключы. Ужо включыў, выбачаюся. Вялікі дзякуй за такі вялікі камплімент. Ён абсалютна незаслужаны. Это не толькі таму, што я прыйшоў, штосьці змянілася. Але я быў чалавекам, які паспрабаваў паглядзець на бібліятэку сапраўды як прафесіянал, таму што калі я працаваў тут невялікі час, я жыў тут побач, і быў нейкі год, калі я працаваў таксама на паўстаўкі ў бібліятэцы, яшчэ я студэнтам быў у той час. А потым, калі я вырашыў, што ж я са сваім жыццём магу яшчэ зрабіць, я вырашыў, то буду яшчэ далей вучыцца, а ўжо на бібліятэкара. І гэта ідэя мне прыйшла тут у Скарынаўцы. І потым, калі я
пісаў сваю дысертацыю, я якраз пісаў пра грамадскія бібліятэкі ў Великабрытаніі, пра славянскія і балтыйскія бібліятэкі у Великабрытаніі. Я іх назваў, я гэты панятак назваў грамадскімі, ну, па-беларуску называю, community libraries. Гэта прафесійнага пункту гледжання, з майго пункту гледжання, гэта трэба адрозніваць ад публічных бібліятэк. Публічныя бібліятэкі фінансуюцца там дзяржавай ці мясцовымі ўладамі, а ёсць бібліятэкі, якія ствараюцца супольнасцю якойсьці. Яна можа быць нацыянальная супольнасць, як, напрыклад, эміграцыя вось наша беларуская. Канешне, там могуць быць іншыя супольнасці, напрыклад, там, я не ведаю, нейкія прафесійныя, па нейкіх інтарэсах. Але вось пасля Другой сусветнай вайны сапраўды была гэтая велізарная хваля эміграцыі ў Великабрытанію з усходняй Еўропы, з усяго славянскага свету і балтыйскага. І вот гэтыя эмігранты стварылі ну, блізу сотні, напэўна, бібліятэк у Великабрытаніі. Абсалютная большасць з іх закрыліся на працягу, напэўна, першых 20 гадоў, дакладна 30 гадоў ўжо большасць знікла. Але захавалася вось некалькі такіх вельмі цікавых бібліятэк. Адна з іх, напрыклад, польская бібліятэка, дагэтуль існуе бібліятэка Поск. А другая гэта Скарынаўка. І вот Скарынаўка, яна адрозніваецца. Караліна пачала казаць вот пра гэтае адрозненне, пра выпаданне з нейкіх стандартаў ці нейкай вот такой вот рэчаіснасці. І Скарынаўка, яна сапраўды выпадае шмат з чаго. Зараз я паспрабую патлумачыць, што я маю на ўвазе. Калі мы гаворым пра гэтыя грамадскія бібліятэкі, якія тут ствараліся, перадусім балтыйскія і славянскія, то ну, што вельмі выразна бачна, што яны ствараліся і ўтрымліваліся супольнасцю, так? І па гэтай прычыне яны адлюстроўвалі гэтую супольнасць. Напрыклад, у літоўскіх бібліятэках вельмі старанна, іх толькі две было. Вот у адной літоўскай бібліятэцы там старанна не прымалі нічога, што публікавалася ў савецкай Літве. І з-за гэтага яны крыўдавалі на другую, на ўласніка, на чалавека, які ўтрымліваў другую прыватную бібліятэку літоўскую, таму што ён якраз хацеў гэта ўсё збіраць. І вот у беларусаў якраз гэтага канфлікта не было. Скарынаўка ад самага пачатку збірала абсалютна ўсё, на што магла пакласці свае рукі. Скарынаўка вырашыла ад самага пачатку быць універсальнай бібліятэкай. Ну, канешне, дапамагала та ідэя, што гэта павінна быць акадэмічная бібліятэка. Вось. І ў гэтым сэнсе Скарынаўка, яна таксама уплывала на саму беларускую супольнасць тут. Калі вот сама беларуская супольнасць, яна была, можа быць, невялікая, але яна і не была аднастайнай таксама. Былі розныя погляды, былі розныя падыходы. Былі арганізацыі, напрыклад, якія не прымалі, ну, не то, што не прымалі, але спачатку падазрона ставіліся да больш маладога пакалення, што вот прыехалі тут людзі, якія выраслі ў СССР, што яны тут робяць сярод нас, што яны могуць зрабіць з нашай арганізацыі. А для Скарынаўкі такія вот людзі, яны былі цікавымі, якраз і наадварот, таму што яны пашыралі гэты панятак беларускай прасторы, гэты абсяг таго, што бібліятэка можа рабіць, што мы можам пабачыць і пачуць. Вось. Грамадскія бібліятэкі, яны таксама вельмі выразна, што яны аперуюць вот у гэтых трох прасторах, у якой ствараецца нацыянальная супольнасць. Гэта мова, каштоўнасць. Здаецца, хтосьці прапаў, вы мяне чуеце? Вас чуваць, добра. Выбачаюся тады. Вось, я тады працягну. Гэтыя грамадскія бібліятэкі, яны існуюць у некалькіх гэтых прасторах, якія вызначаюць нацыянальную супольнасць ці групу. Гэта мова, гэта супольная тут мова, на якой гавораць
людзі, супольныя каштоўнасці, якія яны падзяляюць. І вот тут Скарынаўка яна пашырала гэтыя каштоўнасці. Калі дыяспарныя групы вельмі часта яны у большасці сваёй, яны як бы імкнуцца звузіць, таму што дзеля самазахавання, вельмі вызначыць, вельмі мець вызначаныя граніцы таго, што дазволена. Скарынаўка якраз праз тое, што яна вот збірала ўсё, што выдавалася пра Беларусь, па-беларуску, яна не бачыла нічога такога, што магло б спужаць ці пашкодзіць вот гэтаму панятку ці ідэі пашыраць веды пра Беларусь, даведвацца Беларусь. Скарынаўка якраз пашырала гэтую каштоўнасную базу беларускай дыяспары тут у Брытаніі. Гэта, напрыклад, праяўлялася ў тым, што тут выдаваліся кніжкі, якія не маглі выдавацца ў Беларусі, і кніжкі, якія, магчыма, і ў іншых краінах не маглі б выйсці, таму што беларуская дыяспара іх бы не хацела выдаваць. А тут проста была такая глеба вельмі ўрадлівая для даследавання саміх сябе. Ну і, канешне, бібліятэкі яны удзельнічаюць у якосці палітычнай інфраструктуры, ну, палітычнай у шырокім сэнсе інфраструктуры грамадства ці групы. Вось. Ну і ўсё гэта завяршаецца, гэта кола завяршаецца пра тое, што бібліятэка тады адлюстроўвае саму супольнасць ёсць жа, і вот Скарынаўка не проста паўтарала, што супольнасць ёсць, не проста следавала якойсьці мэце дыяспары, яна стварала тут дыяспару ў Великабрытаніі. Чым мне яшчэ цікавая Скарынаўка, і чым яна будзе цікавая шмат каму даследчыкам, у тым ліку бібліятэкарам, тым, што яна змагла перайсці з аднаго пакалення з другога. І не проста яна сама змагла, яна дапамагла яшчэ іншым арганізацыям у Великабрытаніі гэта зрабіць. З вялікіх культурных праектаў беларускай дыяспары паваеннай Скарынаўка, напэўна, адзіная, хто перажыла вось гэтую змену пакаленняў. Гэта быў вельмі балючы працэс. Ён быў вельмі балючы для ўсіх, і таму шмат чаго загінула, закрылася. Ну, гэта не значыць, што яно зусім знікла. Калі мы кажам пра, напрыклад, архівы ў Злучаных Штатах Амерыкі, якія розныя арганізацыі збіралі, шмат чаго яно захавалася, яны проста былі перададзеныя, напрыклад, ва ўніверсітэты, ва ўніверсітэцкія бібліятэкі ці архівы. А ў Великабрытаніі тут Скарынаўка, ну, недзе цягам 10 гадоў гэты працэс цягнуўся ад аднаго паваеннага пакалення да другога пакалення тых беларусаў, што выраслі ў савецкай Беларусі. Яна змагла прайсці. Гэта было вельмі цікавы працэс. Напрыклад, калі яшчэ гадоў 10-15 таму назад мы разглядалі тэхналогіі як нейкую пагрозу для бібліятэкі, што інтэрнэт ставіць пад пытанне існавання самой бібліятэкі, то сёння мы ўжо пра гэта, то для нас сёння інтэрнэт гэта якраз шанец, каб паказаць усё тое, што было сабрана, усё тое, чым можна карыстацца, можна лічбаваць, даць людзям. Але аказваецца, што цяпер беларускі свет не проста спыніўся, ён развіваецца, і вось праз гэтыя новыя тэхналогіі мы можам захоўваць тое, што сёння ствараецца ў беларускім свеце і так далей. І вось Скарынаўка якраз у гэтым удзельнічае. Такім чынам, Скарынаўка не проста захавала вось у гэтым працэсе пераходу пакаленняў, яна якраз і пашырыла свой абсяг, яна больш не замыкаецца, скажем, на сценах вось гэтага будынка, там і на канферэнцыях, якія раз на некалькі гадоў яна ў мінулым магла правесці. Сёння Скарынаўка гэта, наколькі я ведаю, адзіная установа ў свеце, якая, напрыклад, займаецца веб-архіваваннем матэрыялаў пра беларускае палітычнае і сацыяльнае жыццё. Пэўным знакам такім пераходу з аднаго пакалення да другога для бібліятэкі гэта было прыняцце дакумента місіі бібліятэкі. У 2014 годзе, у 2015 годзе, выбачаюся, бібліятэчная рада выпрацавала вось гэты кароткі дакумент, вызначыўшы, для чаго бібліятэка існуе. І калі мы паглядзім, тут ёсць 4 пункты, што бібліятэка захоўвае культурную спадчыну беларусаў, яна ўмацоўвае жыццё гэтай супольнасці праз доступ да культурных артефактаў, яна садзейнічае, папулярызуе акадэмічную
акадэмічнае беларусазнаўства захоча зацікаўлення Беларусі ў брытанскім грамадстве. Старая скарынаўка ў 20 стагоддзі, которая была існавала і захоўвалася, і зрабіла неверагодны ўнёсак у беларусазнаўства таго часу. Яна перадусім дзейнічала у першым і ў трэцім гэтых пунктах. І з майго бібліятэкарскага пункту гледжання скарынаўка крыху тады ўпускала шанец працаваць з беларускай дыяспорай самой, з людзьмі, з беларусамі тут, якія былі навокал. Але прыйшоў час, і цяпер мы можам акрэсліць скарынаўку не проста як акадэмічную бібліятэку, а у поўным сэнсе і акадэмічную, і грамадскую бібліятэку, якая развернута тварам як да акадэмічнай супольнасці, так і да беларускай супольнасці тут у Великабрытаніі, і увогуле да ўсёй беларускай супольнасці ў свеце. Як я ўжо сказаў, напрыклад, скарынаўка архівуе сёння веб-матэрыялы пра беларускае палітычнае і сацыяльнае жыццё. І робіць, і здаецца, гэта адзіная установа ў свеце, якая гэтым займаецца паслядоўна. Такім чынам, можа паўтаруся, што працэс пераходу аднаго пакалення да другога быў балючым, але ён дазволіў скарынаўцы пашырыць гэты абсяг і фізічны, і інтэлектуальны абсяг, у якім бібліятэка дзейнічае. Можа быць, я перадам цяпер слова назад Караліне, каб мы маглі паглядзець на тое, чым бібліятэка займаецца цяпер. І я тады, пасля я працягну яшчэ крышачку пра тое, што бібліятэка можа ўяўляць сабой у будучыню, памарым крышачку. Так, значит, перед тем, як я покажу некалькі з наших апошніх здымкаў, я хотела распавесці пра свой апошні досвед бібліятэкі, якой я пачала займацца вельмі шчыльна 1,5 гады таму, калі паўстала неабходнасць стварэння каталога. І гэта самая базавая рэч, без якой бібліятэка існаваць не можа, но скарынаўка існавала без гэтага 50 гадоў. Былі розныя спробы, шматлікія спробы стварыць каталог, но все варункі мусіць ўжо былі створаныя толькі цяпер. І мы можам стварыць каталог, які будзе даступны людзям, які будзе ў адкрытым доступе, дзе даследчыкі з любой краіны могуць даведацца, што ёсць у нашай калекцыі. Канешне, пакуль што даступнасць калекцыі абмяжоўваецца тым, што кнігі ў фізічным фармаце, але у ігра ёсць вельмі цікавая ідэя адносна пераводу ў электронны фармат, і гэта, канешне, вялікая праца, але пабачым. Можа, часткова хаця б у нас гэта атрымаецца. Але працуючы з каталогам, я, чаму я пачала казаць пра гіператопію, чаму я пачала казаць пра асаблівасць гэтага месца, гэта дзякуючы працы з каталогам, таму што сама па сабе гэта вельмі, гэта неверагодна філасофская і духоўная рэч, гэта досвед, гэта унікальны досвед, перш за ўсё, дзе для цябе бібліятэка перастае быць месцам, дзе ты не ведаеш, дзе што стаіць, і все кніжкі табой не чытаныя, да месца, з якім ты паціху знаёмішся, і тады разумееш, што гэта цэлы сусвет, і ў гэтым сусвеце некаторыя рэчы ты пазнаеш, некаторыя даведваешся ў першы раз, але ты гэты сусвет парадкуеш. І вось момант парадкавання, гэта класіфікацыі, парадкавання нейкай вялікай масы веды, гэта, я думаю, што ў нейкім сэнсе кожны з нас гэта робіць, калі расстаўляе кніжкі ў сябе ў хаце на паліцы. Але ў вялікім маштабе разабраць 20 000 кніг, гэта не кожнаму даводзіцца, я яшчэ дагэтуль не ведаю, ці я патраплю давесці гэта да канца. Вось. Гэта гаворачы пра каталог, і для мяне каталог дзесьці паказаў, што бібліятэка, яна ў пэўным сэнсе
у ёй заўсёды нешта знаходзіш, у ёй заўсёды ёсць нешта новае. Отец Александр, які ствараў калекцыю, ведаў дакладна, дзе што стаіць. Калі яго не стала, для нас калекцыя была, вот, часам па 2 гадзіны трэба было шукаць кніжку, калі даследчыкі прасіў. І вось цяпер мы знаходзім для сябе новыя цікавосткі. І вось адна з апошніх кнігаў, якія для мяне былі адкрыццём. Я на гэтым камп'ютары не патраплю падзяліцца гэтым здымкам, я проста покажу яе тут. Гэта добра не бачна. Вы бачыце, ёсць тытульны аркуш, ёсць аўтограф, ёсць даўгі аўтограф. Значит, гэтая книга – это собрание песен, сказок, обрядов и обычаев крестьян северо-западного края Дмитриева, выдаденная в 1869 году в Вильне. А вось аўтограф – это тое, что просто мяне вельмі уразила, калі я побачила эту книгу на паліцы, нават не сярод наших раритетов, а просто сярод іншых выданняў. Я прочитаю гэты аўтограф. Книга, презентованная в библиотеку Антоном Адамовичем у 1976 году. И у аўтографе он кажа: гэтую книгу у ліку іншых пакінуў мне нябожчык Максим Гарэцкі, калі ў 1935 годзе быў у двухосях вызвалены ад ссылкі і пакідаў месца яе у горад Кіров, Былая Вятка, дзе я і яшчэ 2 сябры, Адам Бабарэка і Геннадзь Богданович, заставаліся яшчэ на 2 гады, на працягнуты тады тэрмін нашай высылкі. Выпадкам адна гэтая кніга перахавалася ў мяне дасюль, і невясёла мне з ёю расставацца, як з памяткаю пра аднаго з тых, каго я найбольш любіў і шанаваў, і хто фармаваў мяне ў юнацкія гады. Але хіба ў нашай скарынінскай бібліятэцы яна паўней і даўжэй перахаваецца, як у мяне. Ну, я ледзьве не плакала, калі чытала гэты аўтограф. Я перанесла яго з агульнай паліцы, гэтую кнігу з агульнай паліцы ў сейф, таму што я ўважаю, гэта вялікая каштоўнасць. І гэта тое, што напаўняе прастору бібліятэкі. Гэтыя людзі, гэтыя сведчанні, гэтыя неверагодныя пакуты і гонар, і любоў. Это все тут присутнае. Наш вядомы пісьменнік, паэта, гісторык Уладзя Арлоў, ён гэта вельмі добра адчуў, ён спыняўся ў бібліятэцы некалькі разоў, і апошні раз, калі ён прыязджаў, ён са свайго побыту ў бібліятэцы ён выснаваў баладу, якая называецца «Апоўначы ў лонданскім доме». Яе, тут хіба прысутны яшчэ Джим Дымблі пераклаў яе на ангельскую мову, яна публікавалася ў дыяслове. Але гэта менавіта сведчанне таго, што гэтая прастора не пустая, яна напоўненая, і яна напаўняецца у баладзе. Уладзя распавядае пра ноч, якую ён правёў у бібліятэцы. Ведаеце, славутая рэч ноч музеяў, ноч бібліятэкаў, калі людзі могуць на ноч прыходзіць у гэтую вусцішную прастору і як бы сутыкацца з усімі, хто яе напаўняе. І вось Уладзя якраз піша пра Гая Пікарду, якога ён чуе, як той ходзіць па сходах, і пра ажылага Гуаніні, які з хронікай еўрапейскай сарматыі, які ў 16 стагоддзя выданні ён таксама ажывае і спускаецца на ніц і вядзе з ім гаворку. Вось гэта прастора такога кшталту. Значыць, можа быць, каб паказаць больш візуальна. Так, Windows. Ага, все, паказаць некалькі выяваў з нашага апошняга жыцця. Значыць, вось тут вы бачыце, так? Так. Презентацию я показываю, так? Вот, ну, гэта тое, што я казала пра тое, што бібліятэка – это насамрэч жылы дом.
І дом побач, які стаіць на вуліцы разам з падобнымі такімі ж дамамі, дзе жывуць звычайныя сем'і. А вось калі ў гэты дом уваходзіш, ты потрапляеш у іншае вымярэнне. Вось так выглядала галоўная чытацкая заля да рамонту. Вот і гэта вот так выглядала бібліятэчная зала, калі мы туды прыехалі з Ірынай. Ну вось герой і душа і стваральнік бібліятэкі отец Александр Нацин. Про яго можна казаць гадзінамі і днямі. І ён яшчэ чакае сваёй біяграфіі. Спадзяюся, можа, да стагоддзя нам удасца нейкім чынам звесці хаця б частку ягонай біяграфіі, ягоных архіваў. А вось так цяпер выглядае бібліятэка. Гэта прастора, якая памянялася фізічна і адпаведна функцыянальна. Вось тут нашыя валанцёры дапамагаюць, значыць, павесіць фіранкі, расставіць кнігі. І асноўная ідэя рамонту была ў тым, што мы адкрываем больш прасторы ў самой чытальнай зале для таго, каб мы маглі рабіць даступныя экспанаты з музея для адкрытага прагляду, каб людзі, якія заходзілі ў бібліятэку, маглі адразу сутыкацца з артефактамі, з нейкімі рэчамі з музеяў, а не толькі з кнігамі. Значыць, наступнае так, ну вось музей, у які прыходзяць наведвальнікі ўвесь час. Вось гэта прыклад аднаго калегі, гэта загадчык рарытэтаў аднаго старога лонданскага таемніцнага клуба. Прыйшоў паглядзець і напісаў пра нас артыкул у часопісе The Book Collector. Наступнае, гэта ўжо, бачыце, кантраст. Паказваем музей аднаму чалавеку, а тут паказваем цэлай супольнасці, і гэта цяпер звычайная рэч. Раней у бібліятэку прыходзілі там на нейкія вялікія імпрэзы, напрыклад, прыходзяць людзі на купалі, заадно глядаць бібліятэку і музей. А цяпер мы арганізоўваем візіты для людзей толькі для знаёмства з калекцыяй. І гэта неверагодна. Вот цікавасць людзей да Беларусі настолькі узмоцнілася за апошнія 2 гады, што так, часам некалькі экскурсіяў на тыдзень. Гэта, канешне, выдатна. Вось для беларускага калегіума цікавая, пазнаеце, напэўна, адну з вашых былых студэнтак, Ганну Комар, якая цяпер у Лондоне. І вось бібліятэка пасля рамонту адкрылася якраз ейнай прэзентацыі, ейнай новай кнігі. І вы бачыце, якая гэта адначасова і адкрытая, і запатрабаваная прастора. Не адзіная паралель, адзіны эквівалент, які прыходзіць на розум, гэта кнігарня Логвіна. Канешне, нам да кнігарні Логвіна далёка, але нешта падобнае ў нас адбываецца цяпер. Вось, а гэта ўжо зусім іншае вымярэнне, таксама, якое звязанае з бібліятэкай. Гэта бібліятэчны сад. У мінулую суботу мы святкавалі Юрый. І вось гэта, бачыце, сад, у якім поўна дзікіх кветак. На здымку абыходзяць наш сад і пасля царкву абыходзяць з караваем, які Алёша Шарневіч спёк. І вы бачыце ручнік, які пад караваем, які нясе Павел. Гэта, ізноў-такі, новы набытак нашага музея, сапраўдны неглебскі ручнік. Вельмі прыгожы, вельмі багата дэкараваны. І тут вось таксама Ігор казаў пра пераемнасць пакаленняў. Вось тут мы абыходзім царкву, царква з правага боку, а з левага боку бярозкі, якія пасадзілі вось тыя святары, якія заснавалі бібліятэку. І тут увесь час вось ты як бы у стасунках, у сувязях знаходзішся з скразных, і з будучым, і з мінулым. І гэта вельмі сімвалічна. Таксама цікавая, як бы, цікавостка, так, што на абрад Юрію абавязкова ўключае ў сябе хатнюю жывёлу, кароваў, быкоў.
валоў у нас не было ніякай сімвалічнай прывязкі да жывёл у Лондоне, але мы ўзялі зайцовай калекцыі драўлянага зубра. І ён у нас быў за кароўку, ці як у юраўскіх песнях бычок, ці поўны бачок. Вось гэта быў наш бычок. Таксама калекцыя, якая напаўняецца рытуаламі, прастора, якая напаўняецца рытуаламі, а таксама рытуаламі не толькі традыцыйнымі, рытуаламі грамадскімі. Вось ізноў-такі ў мінулую суботу у бібліятэцы была адкрытая кніга памяці Станіслава Шушкевіча, і шмат хто прыйшоў, пакінуў свае запісы, свае думкі пра гэту выдатную асобу. Таму вось гэта наш якраз старшыня беларускага таварыства Alan Flowers падпісвае. Вось гэта тое, што я хацела вам паказаць. Я цяпер магу спыніць экран. Так, мне штосьці тармозіць тут. Не, ўсё добра. Все добре, так? Окей. Так. Я вернулася. Ну, Ігор, може бути, ти штосьці хотів би назвати? А ти хотіла показати ще про тефсір, тое відео? Поділитися їм? Так, ось, коли у нас ще є час, так, часу трошки є, і знов-таки, каб показати вот гэтую всю фантасмагорыю жыцця бібліятэкі і супольнасці, якая з бібліятэкай звязана. Быў адзін цікавы выпадак, калі мы якраз паказвалі музейную калекцыю з нашымі старадрукамі, з нашым рукапісным тэксірам беларускіх татараў. Паказвалі ў музеі, і хтосьці пагрукаў дзверы, зайшоў малады іранец, які прачытаў у мясцовай газеце пра тое, што ў нас ёсць Каран 18 стагоддзя, і ён хацеў на яго паглядзець. І зайшоў у музей да нас, мы паказалі яму наш тэфсір, распавялі, што гэта такое, ён не адразу зразумеў, так жа Ігор, так? Але калі мы сказалі, што там арабскімі літарамі напісана па-беларуску, ён сказаў, што і калі я гэта прачытаю, вы гэта зразумееце. І тут быў момант, калі вот тут як бы пранікненне брытанскай прасторы у беларускую і ва ўсім шматлікія слаі, якія ствараюць беларускую прастору. І вось тут прыходзіць іранец, для якога арабская мова не родная, ён яе не ведае, але гэта для яго мова рэлігіі, мова Карана. Мы яго просім прачытаць падрадковы пераклад Карана, які напісаны ў тэксіры па-арабску, а падрадковы пераклад на сумесі беларускай і польскай мовы. І ён пачынае гэта чытаць. Мы проста б хацелі падзяліцца відэа, як ён гэта робіць. Ігор, можа ты? І скажы, калі спыніцца, добра? Так, калі ён скажа, it's interesting, it's very interesting. Okay. Ora va mobuk. Prava mobuk. Prava is a Slavic word, but we need context. Prava is like law. Okay. Yeah. So let's start from Yaumbo. Oh wait. So because we write from right to left. Yes. Are they written from right to left or left to They left? would, yes, because the book starts here. at the So end. they Yeah. start. They must have done, yeah. Yaumbo Vadum. Otuta. Yeah. Yeah, Bluetooth. قننعة وقنقة نيماشا Animation. وزبلو وزبلو or زبلو شيتشيب or شيتشيب. Sure. So, No, you can. Yeah, it certainly The sounds. phonetic Because again, it's much more beautiful, Belarusian. actually. It does sound like Yeah, 16th yeah, century. Uh-huh. Yeah.
So this is interesting. Yeah, Yes, very yeah. So interesting. you're translating for us, yeah. And Ну, it makes тепер sense. будемо спиняти. Well, Мгм. Дякую. Ось, і так, гэта сапраўды неверагодна цікава. Быць асацыяваным з гэтым месцам і працаваць. Хіба што ўсё ад мяне. Ну тады я Ігор? я заберу ад цябе яшчэ тады слова, потому что каб разумець, што бібліятэка вот одно пакаленне пераняла ад другога, это не дзеля таго, каб бібліятэка заставалася той самай, якой яна заўсёды была. Ідэя ў тым, што яна будзе працягваць быць жывым інстытутам, жывой прысутнасцю і ў брытанскім грамадстве, у беларускім грамадстве, у беларускім свеце і сусвеце. І я крышачку сябе от бачу у дачыненні да бібліятэкі чалавекам, які спрабуе фантазировать, уяўляць, якой будучыня могла быць. Я хацеў бы з вами падзяліцца крышачку вот гэтымі ідэямі, але таксама патлумачыць, што ўжо адбываецца цяпер. І, напэўна, пачнем з некалькіх сторонак на веб-сайце для кантэксту. І тады мы таксама заглянем у будучыню, добра? Тады чакайце хвілінку. Ігор, тебе не чуваць. Ігор, ты гук свой адключыў. Адключы гук, калі ласка. Што было апошняе, што вы чулі? Нічога. А калі ты паказваў, то нічога, все было моўчкі. Окей. Окей. Цяпер у свеце адбываецца вялікая праца па архіваванні украінскай спадчыны. Ажно 1300 розных бібліятэкараў па ўсім свеце архівуюць цяпер украінскі контент на ўсялякі выпадак, каб ён не знік. І іх гэтых бібліятэкараў так шмат, што яны пачалі нават архіваваць таксама расійскі контент, які датычыць вайны ва Ўкраіне. І вось калі гэта пачалося, мы задаліся пытаннем, а хто будзе архівоўваць беларускі контент, які датычыць Беларусі і вайны ва Ўкраіне. Ну, здаецца, ніхто іншы гэтым не займаецца, акрамя скарынаўскай бібліятэкі. Вось наш веб-сайт крышачку расказвае пра гэта. Калі паглядзець у навінах, вы пабачыце, што у бібліятэцы, вакол бібліятэкі пастаянна штосьці адбываецца, нейкія знаходкі, якісьці юбілеі і так далей. Да бібліятэкі ёсць інтарэс з мясцовай супольнасці, ось, напрыклад, тут артыкул інтэрв'ю. У нас ідэя, паколькі бібліятэка заўсёды была развернута да акадэмічнай супольнасці, мы хацелі працягваць публікаваць артыкулы, звязаныя з беларусазнаўствам, якія ці нарадзіліся ў самой бібліятэцы, ці маюць дачыненне да тых даследчыкаў, якія з намі супрацоўнічаюць. Але, калі у вас будзе хвілінка, я б захвоціў бы вас паглядзець і, магчыма, нават паўдзельнічаць з намі ў распрацоўцы нашага раздзелу калекцыі. Калекцыі у бібліятэцы. Гэта і музейная калекцыя, гэта бібліятэка, гэта архіў і таксама галерэя, мастацкая
калекцыя. Як яно будзе выглядаць у будучыні? Вось, напрыклад, у Highlights галоўныя здабыткі вот нашы. Мы хацелі б развіваць, расказваць пра розныя тэмы, якія звязаныя з гісторыяй і сённяшнім днём Беларусі, так, паказваць нашыя здабыткі. Напрыклад, калі б чалавек хацеў даведацца, паглядзець на манеты, якія тут ёсць у бібліятэцы, яны змогуць паглядзець на нашы манеты, а таксама прачытаць пра гэтыя манеты і пра гэты час. Гэта праца ў самым пачатку. Як вы бачыце, ужо ёсць некалькі ідэяў распрацаваць тэмы алфавітаў, пра Вялікае княства Літоўскае, пра нашу нацыянальную дзяржаву, пра беларускія даследаванні, дыяспору і гэтак далей. Вось. Вельмі літаральна у апошнія гады стала абсалютна відавочна, што цэнтральную ролю, калі не галоўную, то адну з цэнтральных роляў у жыцці скарынаўкі на будучыню будзе адыгрываць архіў. І калі мы пачалі думаць пра архіў, аказалася, што ў нас не проста адзін архіў, у нас іх некалькі архіваў. Тут заўсёды збіраўся гістарычны архіў, так? Дакументы беларускіх арганізацый у дыяспары, таксама царкоўныя архівы не толькі з дыяспары, а таксама нават з 19 стагоддзя у нас Беларусі, у нас ёсць архівы. І я думаю, што гэта праца будзе працягвацца. Я б тут хацеў заахвоціць нашых суайчыннікаў, хто, калі вы думаеце, што каштоўныя матэрыялы, якія датычаць Беларусі, цяпер могуць быць у небяспецы, і вы маеце доступ да гэтых матэрыялаў, калі ласка, звяжыцеся з намі. Мы адна з тых арганізацыяў, інстытуцыяў, якія хацелі б захаваць тое, што ніхто іншы не возьмецца захоўваць. У нас ёсць жаданне і магчымасці гэта рабіць. Але гэта гістарычны архіў, гэта папера, фантастыка, але цяпер шмат чаго ствараецца электронна. Я ўжо сказаў пра тое, што бібліятэка займаецца вэб-архіваваннем, і ўсё пачалося з вэб-архівавання на тэму беларускай палітыкі і грамадства. Але вот літаральна пару тыдняў таму назад наш партнёр у гэтай праграме, Канфедэрацыя бібліятэкаў Легі Плюшча, і мы там мы працуем з Харвардскім універсітэтам. Вось, ім настолькі спадабалася тое, што мы робім з імі, што яны запрасілі нас таксама ўдзельнічаць у фармаванні вэб-архіва пра літаратараў з Еўропы і Еўразіі, таму што у нас ёсць разуменне літаратурнага працэсу у Беларусі, тое, што, можа быць, бібліятэкары ў іншых краінах, у іншых інстытутах не маюць. Ёсць некалькі іншых архіўных праектаў. Арбіс, праект архівавання вэб-сайтаў беларускіх, крышачку іншым чынам, чым адбываецца вэб-архіваванне, пра што я сказаў раней. Ну і шмат матэрыялаў ствараецца, ад самага пачатку ствараецца ў электронным фармаце, і вот скарынаўка онлайн, гэта іншы архіў, дзе мы архівуем такія матэрыялы, плюс тое, што мы самі алічбоўваем у бібліятэцы. Бібліятэка гэта не толькі скарынаўка, яна не толькі захоўвае нейкі матэрыял і збірае. Мы таксама запрашаем даследчыкаў прыязджаць. У скарынаўцы ёсць праграма для візітаў даследчыкаў. Сюды можна прыехаць, тут можна спыніцца на кароткі тэрмін, працаваць з калекцыямі. Гэта проста фантастычна. Я памятаю, калі я студэнтам яшчэ тут быў. Я памятаю даследчыкаў, якія з намі прыязджалі, працавалі над сваімі кніжкамі, пачыналі іх пісаць, з'язджалі, заканчвалі, а між тым мы з імі размаўлялі, гулялі ў валейбол і так далей. Гэта якраз тое, што збудоўвае беларускую супольнасць неверагодна, вось такія візіты. Так што гэта карысна даследчыкам, гэта карысна беларускай супольнасці ў Вялікай Брытаніі. Гэта пра сённяшні дзень. Дазвольце мне цяпер крышачку з вамі падзяліцца тым, што я думаю, якім магло быць жыццё беларускай бібліятэкі ў Лондоне у будучыні. Одну хвіліночку, я зараз пераключуся на іншы слайд.
Ось марым пра будучыню. Я ўжо сказаў, што скарынаўская бібліятэка гэта не толькі бібліятэка, гэта і архіў, гэта і музей, гэта збор мастацтва. Яшчэ 10-15 гадоў таму назад багата хто думаў, у тым ліку я думаў, што вот мы збіраем гэтыя кнігі, а хто іх можа чытаць? Вот ёсць гэты асобнік папяровай кнігі, стаіць на паліцыі, і сколькі чалавек у свеце можа прыйсці і пачытаць. І багата гэтых кніжак, дарэчы, напэўна, ніхто асабліва і не гартаў, таму што іх сапраўды шмат, так? А даследчыкаў параўнальна не шмат. Як шмат чалавек можа прыехаць у Лондон? Што цяпер адбываецца? Вельмі цікавы працэс адбываецца ў англамоўным свеце, перадусім у Амерыцы і Канадзе, дзе крыху іншае заканадаўства, чым у Еўропе. Ёсць такая бібліятэка, называецца Open Library. Яна частка інтэрнэт-архіва. Усе мы, напэўна, карысталіся. Архіў.орг. Ідзеш туды і шукаеш веб-сайт, якога ўжо няма ў свеце, а там зархівавалі. Гэта вот якраз архіў.орг, мы архівуем беларускія веб-сайты, тэлеграм-каналы цяпер. Але ў іх ёсць і бібліятэка. Яны цяпер зрабілі вельмі рызыкоўны крок. Яны сказалі, што электронная кніга гэта тое самае, што і папяровая кніга. Калі ў нас ёсць папяровая кніга, і мы яе алічбуем, і папяровы асобнік кнігі замкнем на складзе, то мы маем поўнае права пазычаць электронны варыянт гэтай кнігі. Калі б гэта бібліятэка была у Брытаніі, то гэтых бібліятэкараў, напэўна, пасадзілі б. Але таму што яны знаходзяцца ў Амерыцы, там крышачку іншае заканадаўства. З імі выдаўцы цяпер судзяцца. І я вельмі спадзяюся, што адкрытая бібліятэка выйграе гэты судовы працэс. Калі яны выйграюць гэты судовы працэс, гэта адкрыецца для нас шанец дасылаць беларускія кнігі на лічбаванне. Каб потым адзін асобнік закрываўся на складзе, і адзін асобнік электронны мог пазычацца любому чалавеку па ўсім свеце. Гэта не значыць раздаваць. Гэта не тое самае, што вот цяпер па-беларуску называюць электроннымі бібліятэкамі. Гэта ідэя ў тым, што і аўтары будуць што гэта не проста раздаваць кнігу, гэта пазычаць кнігу. Такім чынам і выдаўцы, і аўтары, яны будуць атрымліваць плату за тое, што прадаецца. Гэта не будуць крадзеныя асобнікі іх кніг. Вось. Гэты працэс называецца кантраляваны дыгітальны абанемент. За яго шмат цяпер дыскусій адбываецца ў англамоўным свеце. Я вельмі спадзяюся, што праз які-небудзь год мы зможам па-беларуску пра гэта гаварыць абсалютна як пра рэчаіснасць, у якую мы ўключаемся і робім кнігі даступнымі любому чалавеку ў свеце пазычыць, пачытаць і вярнуць назад. Архіў заўсёды быў, скарынаўка была заўсёды той інстытуцыя, якая збірала тое, што іншыя інстытуцыі не рызыкавалі збіраць, асабліва ў Беларусі, ці тое, што хавалася. Напрыклад, падумайце пра кніжкі Ластоўскага ці Ларысы Генію. З Ларысы Генію ж было крышачку іншая гісторыя. Некаторыя рэчы ў Беларусі выдавалі, а некаторыя не выдавалі. А вось у Лондоне выдавалі тое, што ў Беларусі не выдавалі. І ў скарынаўцы даследчыкі маглі атрымаць доступ да таго, што ў Беларусі трэба было паперка з доступам у спецхран. Скарынаўка захоўвала тое, што знішчалася заўсёды. І вот я абсалютна перакананы, што будучыня архіва скарынаўкі ў тым, што яна будзе запаўняць гэтыя прагалы беларускай гісторыі, яна будзе збіраць тое, што непрымальна для іншых у беларускім сусвеце. І тут жа музей таксама. Тыя рэчы, якія іншыя б выкідалі, тут будуць збірацца. Мой любімы экспанат у музеі гэта роба Ларысы Генію. Ну, дзе яшчэ пабачыш лагерную вопратку беларускіх зняволеных у лагерах. Скарынаўка ніколі не расказвала пра свае, асабліва не расказвала пра збор, пра мастацкі збор, які яна мае. Але з гэтага збора можна цудоўную галерэю зрабіць. Перадусім гэта мастацтва дыяспары, але не толькі, мастакі з Беларусі таксама перадавалі свае працы ў скарынаўку. Чаму ніколі не расказвала? Можа быць, таму што не хапала проста сіл. Таму вот, калі я цяпер кажу, гэта я кажу
таксама з такой надзеяй, што пачуюць, можа быць, вот людзі, каму было б цікава над гэтым папрацаваць, звязацца з намі, пачаць пра гэта размаўляць. Магчыма, знойдуцца варыянты, як мы маглі б гэта ўсё далей развіваць з дапамогай беларусаў, усяго беларускага сусвету. Ну і нарэшце, месяцаў колькі, 3-4 таму назад я слухаў адну з лекцый, якія якраз вось тут вы рабілі, гэта была серыя лекцыяў Тацяны Астроўскай пра беларускі сам выдат, і яна выкарыстоўвала слова там выдат, якое ніколі я не чуў. І я зразумеў, дык гэта ж тое, што тут вот у Лондоне тут рабілі, тут выдавалі кніжкі Каўкі, Ізніча, і Генію, тое, што патаемна вывозілі з Беларусі, ну тады Савецкі Саюз, і тут гэта выдавалі. Вось. Скарынаўка заўсёды была такім цэнтрам, калі нават гэта нават калі на вокладцы не было напісана, што это скарынаўская бібліятэка, у абсалютнай большасці выпадкаў усё тое, што ў Лондоне выдавалася, яно рабілася на кампутары айца Александра ці іншым кампутары, які быў у бібліятэцы. Усё гэта рыхтавалася тут. Я вельмі хацеў бы, каб якраз скарынаўка, у яе ёсць усе шансы, каб працягваць быць выдавецтвам такім, быць там выдатам, узорным там выдавецтвам там выдату у нашым беларускім сусвеце. Ну, спадзяюся, я вас крышачку пераканаў і захапіў гэтай ідэяй, што беларускі сусвет, ён не заканчваецца геаграфічнымі межамі нашай дзяржавы. Так сталася, што багата з нас, хто з нас цяпер жыве па-за межамі, але мне, у прынцыпе, вельмі утульна і цікава працягваць гаварыць па-беларуску. Я не магу спыніцца чытаць пра Беларусі навіны. Практычна ўсе мае хобі так ці інакш звязаныя з Беларусю. І я не адзін такі. Такіх людзей, беларусаў, поўна ў гэтым свеце. І вот мы, беларусы ў Беларусі, мы беларусы па-за Беларусяй. А таксама людзі, якія звязаныя з намі, на якіх мы ўплываем. У мяне колькі людзей вакол мяне, хто пастаянна цяпер у мяне запытваюцца пра Беларусь. Можа, не пра ўсё. Камусьці цікава палітыка, камусьці Еўрабачанне цікава, ці мы удзельнічаем у ім ці не. Камусьці цікава штосьці фальклорнае. Але людзі, якія не беларусы, яны пачынаюць цікавіцца Беларусю, тому што вот адбываецца тое, што ёсць скарынаўка, ёсць людзі, якія. Таму наш беларускі сусвет, ён страшна вялікі. І ў гэтым беларускім сусвеце скарынаўская бібліятэка амаль, ну я баюся сказаць нацыянальна, ну гэта сусветная бібліятэка, скажем так, гэта не зусім нацыянальная, гэта сусветная бібліятэка беларусаў. Гэта вот скарынаўка, гэта так, як я бачу ейнае месца. Напэўна, гэта ўсё, што я хацеў сказаць. Дзякую вам. Ці можна яшчэ, Ірынка, мне вельмі каротка? Можна і не вельмі каротка. Мне вельмі падабаецца ідэя сусветнай бібліятэкі беларусаў. Это просто шыкоўна. Дзякуй, Ігор. Я хацела дадаць у працяг тваёй думкі пра тое, што нас вельмі шмат. Вот эта змена гульні, якая адбылася 10-15 гадоў таму, яна, можа быць, яшчэ не так адчувалася, але тое, што адбылося 2 гады таму, яно адчуваецца вельмі моцна. І вот 2 гады таму мы адчулі, наколькі нас усё ж такі шмат. І тое, што цяпер скарынаўка функцыянуе, і што мы будзем рабіць рамонт, што мы можам дагледзець сад і рабіць каталог і гэтак далей, это все толькі дзякуючы таму, што ў нас ёсць валанцёры. Калі я казала, што на пачатку гэты ўвесь велізарны высілак быў магчымы, таму што гэтым займаліся святары, а цяпер у нас ёсць отец Сергей, і дай Бог яму здароўя, ён велізарную працу робіць, будучы тут на месцы, але асноўную працу бібліятэчную робяць валанцёры. І гэтыя валанцёры у нас з'явіліся вось літаральна ў апошнія некалькі гадоў. Наша выдатная Ганна, якая дапамагае з каталогам, Саша, якая дапамагае з садам, якая робіць усю візуальную нашу працу. Я магу назваць літаральна дзесяткі людзей, якія прыходзяць на талокі. І гэта цяпер наша новая рэальнасць. Гэта сапраўды вось такі вельмі развіты
ўжо складаны беларускі свет, багаты беларускі свет, у якім мы жывем. Цэнтрам якога ёсць сусветная бібліятэка беларусаў. Ну, дякую. Здорово, конечно, да. Може, до гаворки хочуть долучитися те, хто є тут, принаймні, кого я бачу у Zoom. Тому що от я бачу Ганну Комар, конечно, хотілося б, Ганна, побачити вас и почуть что-нибудь. Во-первых, что абсолютно счастливая вас бачить. И, конечно, то, что Каролина сказала, что вы коллеги умные, наша выхованка, гадаванка, это так само, конечно, у нас совесть заховывалась, потому что это заховывается вельми теплые адносины, успомины. Але вот Каролина рассказала про эту вашу презентацию. Мне просто вот вельми цікаво, менавіта у вас, Ганна, спитатися, перед тим, як чимось спитатися у Кароліни Ігора, якое на вас ураження зробила Скаринівська бібліотека і цей білоруський центр? Ви от потрапили, вот лёс так повернувся, вот, наши историчные лёсы, хутчэй вот так вот повернулись, что вас привезло, занесло, закрутило віром, і ви опинулися у Лондоні. І от якое у вас ураження? Тому що от з Кароліною Ігорем ми ж сапраўды вельмі шмат пражылі разом у гэтай бібліятэцы, з бібліятэкай. А што у вас? Ну, есть першае ўражанне, так. Першае ўражанне, калі Кароліна нас вадзіла на экскурсію, было такое, што вау, я такога ў Беларусі не бачыла, так. Я бачу гэта ў Лондоне, у беларускім такім гняздзечку. Але ўвогуле гэта, канешне, немагчыма выказаць, наколькі важна, што ёсць такі цэнтр, так, беларускага жыцця. І я хотела сказать и забылася. Я просто, ну, для мяне гэта першае ўражанне, а потым, відаць, ёсць і другое. Да, ну, не про тое, што неяк так натуральна, для мяне увайшло в маё жыццё, што нібыта заўжды было, да, што заўжды была беларуская бібліятэка, што заўжды была супольная, што вось што заўжды можна нешта разам рабіць, так, прапанаваць і вось і зарганізавацца, да, і што ёсць месца, дзе заўжды вось можна рэалізаваць гэтыя там свае ідэі. Што яна вот такая натуральная вельмі частка майго жыцця вельмі хутка стала. Мне не трэба было прывыкаць доўга нешта там прыцірацца. Ну, просто я ведаю, не знаю, разумееце, пра што я? Такое некае натуральнае вельмі пачуццё звязанасці. Вось. І, канешне, я думаю, мне вельмі было цікава слухаць яшчэ, таму што Кароліна вось ведае, я цяпер пішу дыпломную сваю працу пра жыццё беларускай дыяспоры да і пасля жніўня 2020 года. І я слухаю і разумею, што столькі ўсяго можна сабраць, што я боюся, што я не асілю, нават мне ж робіцца страшна, што я проста не змагу гэта напісаць такую працу вартую, скажем, жыцця супольнасці і сей дзейнасці, да, которая вялася і вядзецца. Вось. Ну, але так. Стараюсь. Ну, дзякуй. І поспехаў вам. Дзякуй. Я вот Ганна сказала, кажа, было першае ўражанне, ну, што потым другое. Я подумала, што у мяне ж дакладна. Я думаю, што, можа быць, і ва ўсіх нас. Першае ўражанне і другое ўражанне вельмі розныя былі, звязаныя з бібліятэкай. Першае ўражанне, ну, сапраўды, вот такое, як Ганна сказала, што вау. Что вот такі вот раскошны беларускі цэнтр, столькі сабраных каштоўнасцей, столькі всего цікавага. І, дарэчы, вот я згадала, Кароліна, калі мы толькі прыехалі ў кастрычніку 92-го года, тады отца Александра не было, якраз быў у Рыме, нас там чуть сустрэлі, і ўночы ў гэтай чытальнай залі мы толькі дабраліся, вот нарэшце дабраліся, і Гай Пікарда зварыў нам боршч. Ён вырашыў, вот як сустрэць новых беларусаў, і просто ў чытальнай зале нас і карміў. Але вот я думаю, што першае ўражанне это сапраўды было просто фантастыка. А потым прыходзіць другое ўражанне. Другое ўражанне, оно зусім іншае. Оно ўражанне такое, што, боже мой, што з гэтым рабіць? Все недагледжанае, все бязладнае, все рук не хапае.
А працаўнікоў не хапае. Вот дакладна жніво вялікае, працаўнікоў много, дакладна вот евангельскае, працаўнікоў няма, все разваливается, што будынак сам разваливается, што самы кошмар, што каталогу няма. Отец Александр кінуўся рабіць каталог даўным-даўно, ён яго не зрабіў. Тады спецыяльна прыязджалі людзі, спецыяльна прыязджалі дзеля таго, каб рабіць каталог, працавалі, а каталогу так і няма. От 50 гадоў прайшло бібліятэкі, а ў бібліятэцы там ніякого каталогу няма. І нейкі праграмы, якія отец купляў, спецыяльныя электронныя, яны нейкія былі неправільныя, штосьці з гэтым не атрымлівалася. І што вот гэтае вот Ігор казаў пра гэты балючы пераход з аднаго пакалення ў другое. І от мне цікава, што з гэтым вот другім уражаннем. Другое ўражанне было просто кошмарнае, што вот сапраўды вот такія вот нейкія бясцэнныя рэчы, такія вот, ну, зусім вот велізарныя каштоўнасці, і вот яны неяк вот прападаюць, вот оно все недагледжанае, вот штосьці, потому что ну просто вот элементарна няма каму рабіць, няма фінансавання, адпаведна, як няма фінансавання, няма працы, і это все толькі сапраўды, толькі на добраахвотная праца, толькі валанцёрская. Вот ці ёсць цяпер такое другое ўражанне, ці яно ўжо прайшло, ці яно ўжо неяк все стала на нейкія больш-менш уцямныя рэйкі? Ці гэтае другое ўражанне застаецца? То мне да ўсіх пытанне. Караліна, я думаю, што адкажа вельмі добра на гэтае пытанне, тому што гэта была Каралініна ідэя, ці Караліна агучыла яго нам, пра тое, што будучыня бібліятэкі ў тым, каб стаць платформай, адкрытай такой платформай для іншых вот людзей рэалізоўваць сябе тут. І гэта тут, правда, Караліна, так? І вот яно цяпер пачалося, і ведаеце, і забываеш, што працы не пачаты край, таму што столькі робіцца ў бібліятэцы, вакол бібліятэкі, што просто, ну, от на гэтым зацыкліваешся, што столькі ўсяго, нас столькі шмат, у нас столькі ідэяў, мы столькі можам зрабіць. Караліна. Так і ёсць. І калі ты ў гэтым ува ўсім вот просто паглыбляешся ў працу, яна вельмі ўдзячная, яна вельмі цікавая, і ты забываешся на тое, што калі ты цвяроза паглядзіш на тое, у якім стане большасць калекцый захоўваецца, што гэта все трэба ратаваць тэрмінова. Ну, адпаведна, складаеш прыярытэты і ратуеш. Я памятаю, год таму мы упершыню вынялі рукапісы Купала і Коласа з кардонных тэчак і паклалі іх у бескіслотны поліэтылен архіўны. Рукапісы не павінны захоўвацца у звычайнай паперы, у звычайным кардоне. Яны павінны быць абароненыя. У нас вось цяпер з'явілася, можна сказаць, крытычная маса прафесіяналаў. Гэта значыць числом 2. Прафесіяналаў у нас 2. У нас Ігор, які абсалютовы менеджмент, інфармацыйныя рэсурсы, камунікацыя, веб-сайт, все, што тычыцца віртуальнай прасторы, плюс ідэі, генератор ідэяў. І у нас отец Ігор Лабацевич, які прафесійны архівіст, які нам пачаў упершыню казаць, якія павінны быць атмасферныя, кліматычныя ўмовы захавання старадрукаў, старых перыёдыкаў. Мы ў выніку толькі паставілі цэлую сістэму кандыцыянераў, якія падтрымліваюць неабходную тэмпературу і вільготнасць. Гэта ў першы раз за 50 гадоў упершыню. І вось Наталья Гардзіенка, калі прыязджала архівістка гісторык дыяспоры, яна за галаву хапалася, у якім стане нашы архівы. І гэта, канешне, нават не на 2, не на 3 валанцёраў праца, гэта на цэлую каманду. Робім тое, што можам, такімі тэмпамі, якімі можам, але самае вялікае, што мы змянілі вільготнасць і тэмпературу да тых, якія патрэбныя для калекцыі, гэта зроблена. Ну, а далей, чым больш людзей далучыцца да праекту... Але тут трэба разумець, што калі б нашыя папярэднікі не рабілі тое, што маглі, як маглі, то нічога таксама не было б зроблена. Тут вялікі урок. От для мяне, я перфекцыяніст па прыродзе, але вот такі вот досвед, ён вучыць, што калі
калі толькі думаць, калі толькі пагаджацца на тое, што ты можаш зрабіць абсалютна выдатна, то ніколі нічога не зробіш. Просто трэба пачынаць рабіць. Гэтыя архівы трэба было збіраць. І отец Александр іх збіраў, кніжкі ён збіраў, на паліцах не хапала месца, але ўсё роўна ён а прыйшлі мы пачалі па-новаму ўсё гэта разбіраць, мы глядзім, і ўсё лепш. А прыйдуць пасля нас будзе, я вельмі спадзяюся, што пакаленне, якое крышку маладзейшае за нас, яны прыйдуць, яны яшчэ палепшаць гэта ўсё. І свет будзе працягвацца. Ну, вельмі на гэта спадзяемся. Мне яшчэ цікава такая рэч, як што вы зараз трансфармуеце бібліятэку і укладаецеся. Але ж дзесьці быў момант, не ведаю, ці ў Ганны гэта было, ці яшчэ будзе, ці не будзе зусім, калі бібліятэка пачынае трансфармаваць вас. От Ігор, так? Ігор з гістарычнай адукацыі, якую атрымаў у Беларускім дзяржаўным універсітэце, прыехаў у Лондан атрымліваць багаслоўскую адукацыю. Атрымаў з мэтаю, там, можа быць, стаць святаром, так атрымаў філасофскую і багаслоўскую адукацыю выдатную ў Лондоне. І глядзі, это я прыдумляю, Ігор, можа, это все было не так. Маўшы тое самае другое ўражанне, пра якое я кажу. З першае ўражанне бібліятэкі на ва ўсіх это вау, захапленне, а тады другое ўражанне, што ой-ой-ой, а што з гэтым рабіць? А рабіць штосьці трэба. І Ігор са сваімі 2 адукацыямі пайшоў на 3-ю адукацыю, на бібліятэчную, уже на гэтага менеджмента усіх інфармацыйных рэсурсаў. І я так думаю, што ты менавіта ж бібліятэка прымусіла цябе нейкім чынам прайшла праз цябе, зайшла ў цябе так, што ты праз гэту бібліятэку, дзеля гэтай бібліятэкі, дзеля таго, каб ёй дапамагаць, пакінуў свае гэтыя 2 папярэднія кар'еры і пайшоў на 3-ю. Таму што так пакіравала, так табою пакіравала гэтая бібліятэка. Што дакладна адбываецца, што я дакладна пабачыў, што бібліятэку гэту немагчыма патапіць. Яна выплывае у тваім жыцці, так? Яна сама выжывае і выплывае ў тваім жыцці, і ад яе збегчы немагчыма, яна прыцягвае, яна цікавая, тут штосьці можна рабіць, таму што я прафесіянал, як я пачаў вучыцца, я пачаў глядзець прафесійнымі вачыма на бібліятэку і, канешне, я жахнуўся, таму што у параўнанні з якой-небудзь брытанскай бібліятэкай гэта зусім іншы ўзровень. Але ж пачынаеш з бібліятэкай сутыкацца і разумееш, што гэта куды большы цуд скарынаўка, чым любая іншая нацыянальная бібліятэка. Таму што яна адбівае гэта такія жывыя, такія энергію, жадання, патрэба, якая сыходзіць абсалютна ад таго, хто ніякая дзяржава не санкцыянуе гэта, не падтрымлівае і так далей. Але яно ўсё жыве і такія плёны прыносіць, і людзей такіх прыцягвае, што проста немагчыма, вочы немагчыма адвесці, сюды хочацца прыйсці штосьці рабіць. У гэтым сэнсе дакладна трансфармуе. Дзякую. Мне я зараз пытаюся, ці ў каго-небудзь пытанне ёсць, потому што час уже выбягае, а ў мяне штосьці яшчэ многа пытанняў. Можа, хто-небудзь хоча сваё штосьці сказаць. Мне вельмі ўразіла гісторыя, якую Караліна расказала пра эту кніжку з аўтографам Антона Адамовича. Караліна сказала так, нібыта абсалютна все ведаюць пра Антона Адамовича. Это, на жаль, не зусім так, просто што все ж таки трэба нагадаць людзям, што не просто хто такое, а хто такі, а яшчэ і што такое Антон Адамович. Это сапраўды гэта, па сутнасці, такі адзін з унікальных персонажаў беларускай гісторыі культуры. Ён адзін з узвышэнцаў, адзін з тых, хто утвараў арганізацыю ўзвышша пасля маладняка, і хто быў такім яркім вельмі персонажам гэтага ўзвышша, і быў, па сутнасці, толькі 2 літаратурныя крытыкі. Тады все былі пераважна паэты, трошачку празаікі, і былі 2 такія густоўныя літаратурныя крытыкі, Адам Бабарэка, які згаданы ў гэтым тэксце, і Антон Адамович. Все былі высланы, узвышша было, мусіць, адной з самых
у 30-м годзе небяспечных арганізацый, то на яго на першы быў удар. Дзякуючы таму, што это быў першы удар, многія з іх выжылі, потому што ўжо ў 37-м расстрэльвалі, у 30-м не расстрэльвалі, толькі высылалі 30-й, 31-й, раннія 30-е гады, те потрапілі ў высылку, і Антон Адамович пасля высылкі апынуўся в Амерыцы. И вот отец Александр, вот про эту книгу, про эту, яку показывала Каролина, это значит, что ён яе перадае з Карыліцы. Значит, это ён яе перадаў отцу Александру Нацину, перед той адведаваў яго в Злучаных Штатах и перавёз праз акіян, прывёз сюды з Карылы. И рассказывал весь час про Антона Адамовича, что у яго была готовая концепция в голове гісторыі беларускай літаратуры, якую ён, кажа, склаў, ён ведаў кожны аддзел, кожную частку, кожны раздзел, пра каго што будзе напісана, але так ніколі яе не напісаў. Што ведаў ледзь не кожную старонку. Ведаў, так і не напісаў, бо сапраўды, можа, найлепшы знаўца беларускай літаратуры, от, ну, скажем так, да ваеннай, да другой сусветнай вайны, так? І вот не напісаў, просто што ён расказвае, як Максим Гарэцкі у выгнанні, вот это ж, ну, просто это не выгнание, это высылка, высылцы, и что выгнание потом был в Америке, так, и высылцы отдае ему эту книжку, белорусскую этнографичное доследование, выдаденное в Вильне, отдае ему на захавание, и он перевозит с собой праз весь свет у Злучаных Штаты, из Злучаных Штатов он отдае отцу Александру, якому аддавалі все свае прыватныя архівы і свае каштоўныя кнігі для гэтай лонданскай бібліятэкі і прывозіць яе в Лондон, і яна там ляжыць, вот бачыце, вот упершыню за столькі гадоў она потрапляе нам на вочы. Мы пра яе не ведалі. Конечно, страшэнна цікава. Я бы хацела просто, Кароліна, можа літаральна адным сказам, двума сказамі, якія, на твою думку, самыя вялікія каштоўнасці Скарынаўскай бібліятэкі і музею, асабліва з пункту гледжання того, тое, што ёсць толькі ў Скарынаўскай бібліятэцы, тое, чаго няма ў Беларусі. Вот, это... Я не вельмі добра чую, у мяне якасць спікеру вельмі кепская. Я так зразумела, што ты пытаешся пра самыя вялікія каштоўнасці, якія тут ёсць. Ну, на маю думку, слуцкія паясы, і калекцыя мапаў ВКЛ. Калекцыя аўтэнтычных мапаў, арыгінальных. Так, іх каля 100. Яны, пачынаючы з 17 стагоддзя, яшчэ не разабраныя, не апісаныя, яны толькі названыя, ёсць класіфікацыя іхныя, але... Ты адразу гаворыш і першае ўражанне, і другое ўражанне, все разам. І першае вау, і другое ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Праца для даследчык. Тая самая гісторыя са слуцкімі паясамі. Яны надзвычайна каштоўныя, мы не ведаем, як іх захоўваць. Мы не ведаем, як іх выстаўляць, каб яны не шкодзіліся, мы не можам іх ніякім чынам чысціць. Гэта залатая срэбная нітка. Нам трэба спецыяльна звяртацца да нейкіх музеяў, пытацца, як такое робіцца, таму што гэта велізарная каштоўнасць, якую мы не ведаем, як дагледзець. Вось. Вельмі шмат, тут вельмі шмат рэдкіх каштоўных рэчаў. Статут Вялікага княства. Вельмі цікавы сам па сабе як артефакт і як гісторыя. Як ён сюди потрапіў. Тады мусіць архівы цалкам, архівы дыяспоры, музычныя архівы, все разам, як цэлая калекцыя архіўная. Гэта унікальная рэч. Сапраўды такога маштабу больш нідзе няма у свеце. Ну, можа, Нью-Йоркская бібліятэка можа паспрачацца, але гэты збор вельмі каштоўны. Можна казаць вельмі доўга. Вот для ігра, напрыклад, самая каштоўная, самая сімвалічная рэч — гэта робот Ларысы Генеш. Ніхто можа сказаць, што гэта не так. Ігор, што на твою думку яшчэ? Ну, адразу ж тут прыходзіць да галавы вось гэтая вот скрыначка,
у якой Язэп Германович у ГУЛАГу захоўваў святое прычасце Еўхарыстыю. Вот. Гэта кранае. Ну, мяне да царкоўных рэчаў пацягнула. Панагія біскуп Осіповіча, наш першы беларускі біскуп у 20 стагоддзі. Гэта, от, калі думаеш пра лёс царквы, гэта от ілюструе цудоўна. Вот, ну, ёсць рукапіс Кургана Ох, Малы, ёсць это рукапіс Якуба Коласа, вот які вот таксама вот паказвалі. Ёсць старадрукі, а вот цяпер вот раней жа у Беларусі старадрукаў у нацыянальнай бібліятэцы было вельмі мала, цяпер шмат вельмі прыбавілася. А ёсць што-небудзь сапраўды такое, чаго няма ў Беларусі, а ёсць толькі ў Скарыноўцы. Тут хіба Алеся Сушу трэба пытаць. Мы ж яшчэ толькі вучымся, мы толькі пачынаем вывучаць калекцыю, насамрэч. Ясна, добра, ну, дзякуй. ну, франкамоўная беларусіка, з таго, што я вот ведаю з артыкула Уладзіка Гарбацкага, які займаўся франкамоўнай беларусікай тут. Ён сказаў, што гэта лепшае вот месца даследаваць у свеце. Я згадала, чаго няма ў Беларусі. Калі я рабіла каталог выданняў да 50-го года 20-го стагоддзя, 90% наших першых выданняў, выдадзеныя у 20-е гады, яны ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі знаходзяцца ў электронным фармаце. У нас яны ў арыгінале. І іх вельмі шмат. Выданне і перыёдыкі. Гаворка пра сотні. Тых першых выданняў. Добра, дзякуй. Мне апошняе пытанне хутчэй да Ігора, але можа да абоіх. Якія вот цяпер трываюць адносіны з Беларусю, у сэнсе з метраполіяй? Бо вот Ігор, ты ж прыязджаў там на нацыянальную бібліятэку, там рабіў нейкі суддзя, але Суша прыязджаў, пакуль ён яшчэ быў намеснікам дырэктара бібліятэкі. І мы вот разам з бібліятэкай тады на гэтае на 500-годдзе, у 2017 годзе на 500-годдзе першага выдання Скарыны, вот і таксама разам з нацыянальнай бібліятэкай у брытанскай бібліятэцы даследавалі скарынаўскія шэдзевры, так? І памятаеце, была такая тут была вялікая гісторыя. Тут некія людзі падымалі гаворку пра вяртанне Скарынаўскай бібліятэкі Беларусі. Ніколі ў Беларусі не была. Збор рабіўся толькі ўжо сюды ў Лондоне, але штосьці столькі было гаворак, каб забраць фонды Скарынаўскай бібліятэкі ў Беларусь. І вот што цяпер з гэтым, якія адносіны, ці ёсць якія-небудзь такія вот, ну, у сэнсе такія пазітыўныя, грунтоўныя рабочыя адносіны з Беларусі? Ну, у прынцыпе, яно шмат чаго змянілася пасля 2020 года. Але Скарынаўка імкнецца, з аднаго боку, Скарынаўка, безумоўна, з'яўляецца часткай таго беларускага света, які будзе адстойваць незалежнасць і нашу беларускую ідэнтычнасць, захоўваць і адстойваць. З другога боку, ўсё ж такі застаюцца прафесіяналы ў Беларусі, якія працуюць, працягваюць працаваць. Таму, напрыклад, вот мы дапамаглі перакласці выставу пра імбелкульт, які быў створаны. Гэтая выстава была створана, я маю на ўвазе электронная выстава, створаная бібліятэкай Акадэміі навук Беларусі. Вось такія спарадычныя кантакты ёсць, але куды больш кантактаў, канешне, з тымі бібліятэкарамі, навукоўцамі, архівістамі, якія звольніліся, якіх звольнілі у апошнія часы. Іх проста фізічна чыста больш стала. Асабістых кантактаў много, інстытуцыянальных? Вельмі багата, і вы хутка пачуеце шмат пра якія праекты, над якімі мы працуем у гэты момант. Ну здорово. Здорово, все нам уже тут нагадывают, что нам пора завершаться. Кавярня мусіць зачыняцца.
От, дзякуй вялікі, Караліна, Ігор, і вам таксама дзякуй. Калі не можете прыехаць, пішыце, званіце. Мы будзем рады кантактам. І хто Добра, ведае, можа спаткаемся ў Варшаве, у Вільні, ў Коўні на кангрэсе. добра, все, выдатна. Выдатна, дзякуй вялікі за гутарку. Дякую вялікі, Ірина. Далей сустракацца. Дзякуй вам, мы і да пабачэння. І дзякуй усім, хто нас слухаў. Все. Пакуль.